Алексей Дудараў. Вечар. Агляд твора. Твор напісаны аўтарам у 1983-1988 годах 20-го стагоддзя. У нейкім сэнсе перад намі фатаграфія тагачаснага жыцця ў невялікай беларускай вёсцы. З усёй калісьці шматлюднай вёскі ў ёй засталіся толькі 3 чалавекі. Васіль, Ганна ды Гастрыт. Сапраўднае імя Мікіта. Дзея пачынаецца з асаблівай ранішняй малітвы Васіля. Асаблівасць малітвы ў тым, што ў ёй Васіль звяртаецца не да Господа, да Бога, а да аднаго з яго твораў, да сонца. Васіль, які падняўся з ложка да ўсходу сонца, просіць яго, сонца, хутчэй прачынацца, паднімацца над зямлёй ды сагрэць усё, што ёсць на зямлі. Просіць, канешне, і за дзяцей, і за сваіх, і за суседскіх. З малітвы мы дазнаёмся, што дзеці пакінулі вёску ды зусім забыліся на сваіх бацькоў. А яшчэ, што дзеці ў асноўным дрэнна ўладкавалі сваё самастойнае жыццё. Не стварылі сваіх сем'яў, не нарадзілі дзяцей. Шмат хто мае праблемы з працай, з законам. Паколькі калодзеж, якім карысталіся некалькі гаспадароў з вёскі, знаходзіцца каля хаты Васіля, то кожны дзень ён пачынае чэрпаць ваду з калодзежа за адсутных сваіх суседзяў, якія ўжо памерлі. За Сымона, за Івана, за Пятра. За дзяцей, якія з'ехалі з вёскі. За сваіх ды за суседскіх. З малітвы Васіля мы таксама дазнаёмся, што ён вельмі ўдзячны сваім бацькам, што яны нарадзілі ды выгадавалі яго. Хоць жыццё ягонае не было салодкім, перажыў 3 вайны за сваё жыццё, ды ў міжваенныя перыяды ўсяго хапала. Малітву Васіля перарывае яшчэ адна жыхарка вёсачкі Ганна, якая прыходзіць па ваду да Васілёвага калодзежа. Яна пытае ў Васіля, ці не моліцца ён часам. Васіль адказвае, што размаўляе з сонцам. З Богам трэба размаўляць, робіць яму заўвагу Ганна. На што Васіль адказвае, што з кім хоча, з тым размаўляе, бо ў нас свабода сумлення. Ганна кажа суседу, што ён доўга яшчэ пражыве, бо яму з некім хочацца размаўляць. Пытаецца ў Васіля, колькі ж ён мае гадоў ад нараджэння. Васіль адказвае, што за 80. Высвятляецца, што Ганна маладзейшая. Суседка цікавіцца, ці піша Васілю ягоны сын Грышка. Васіль адказвае, што з'ехаў пасля арміі ды зусім забыўся на бацьку. Ганна лічыць, што каб была яшчэ жывая Наста, жонка Васіля, то прыязджаў бы. Васіль пагаджаецца. Так, бацьку дзеці лягчэй забываюць, чым маці. Ганна распавядае Васілю, што бачыла ў сне свайго старэйшага сына Івана, на якога калісьці прыйшло паведамленне, што ён прапаў без вестак. Васіль кажа, што гэта добры сон, што будзе радасць, дзіва нейкае. Добра, кажа Ганна, ты маліся тут, а я пайду казу пасвіць. Зайду ў займішча па дарозе, можа ўзяць што табе там. Васіль просіць Ганну купіць хлеба ды атрымаць ягоную пенсію. Ганна пакідае Васіля, але доўга ён адзін не застаецца. Прыходзіць да Васілёвага калодзежа яшчэ адзін з жыхароў, Мікіта, маленькі жвавы і нейкі калючы дзядок. За ягоны няпросты характар аднавяскоўцы далі яму мянушку Гастрыт. Ён таксама прыходзіць па ваду з чайнікам. Ён кліча Васіля, здароўкаецца з ім, ды распачынае гутарку пра смерць. Гастрыт цікавіцца, калі Васіль збіраецца паміраць. Той спакойна адказвае, што ў сераду. Гастрыт не верыць, што Васіль не баіцца смерці ды пераводзіць гутарку на дзяцей. Цікавіцца, ці піша Васілёў Грышка. Праўда, лічыць, што не піша, бо яго, Гастрыта, дзеці таксама не пішуць. Пакрысе іх гутарка перарастае ў спрэчку. Васіль адкрывае Гастрыту сакрэт свайго душэўнага супакою. Праца на зямлі, самастойнае здабыванне дзеля падтрымання жыцця свайго зямнога і хлеба і да хлеба.
Гастрыт трымаецца іншага падыходу. На пенсіі трэ адпачываць, мы сваё ўжо адрабілі. Васіль праганяе гастрыта. Апошні нават забывае каля калодзежа свой чайнік. Васіль застаецца адзін, ды зноў пачынае размаўляць з сонцам. І тут вяртаецца з цэнтральнай сядзібы калгаса займішча Ганна. Яна прыносіць Васілю ліст жэска з Гана. Васіль разумее, што гэта ліст з горада, у якім апошнім часам прыпыніўся яго блудны сынок, Грышка. Імкнецца забраць ліст у Ганы, але тая не аддае. Патрабуе ад Васіля за ліст скакаць лявоніху. Прымушае старога нават у прысядкі скакаць. Той спрабуе і не можа разагнуцца. З вялікімі цяжкасцямі Ганна даводзіць дзеда да лаўкі ды аддае паштоўку. Але іх абодвух, і асабліва Васіля, чакае расчаравання. У лісце пошта паведамляе, што адрасат Грышка, якому пасылаў ліст яго бацька Васіль, жэска з Гана таксама некуды выбыў. Ганна пакідае Васілю бохан хлеба ды ідзе дамоў. Зноў прыходзіць гастрыт. За чайнікам. Бачыць у руках Васіля ліст. Чапляецца. Дай пачытаць. Васіль адмаўляе. Гастрыт выказвае здагадку. Прапіўся і грошай просіць. І пачынае скардзіцца на сваё жыццё. Мішка, селявец, мясцовы п'яніца каля сталоўкі, дзе харчуецца гастрыт, чапляўся да яго. І чаго яны такія? Задае Васілю адвечнае пытанне гастрыт. А што ім яшчэ рабіць? Ні рукі, ні душы не занятыя. Шчасце чалавека ў працы. У радаснай працы. А вы адбілі ахвоту ў людзей радасна працаваць на зямлі, адказвае гастрыту Васіль. Гастрыт пагражае напісаць на Васіля ананімку за крытыку органа ўлады, бо атаясамлівае сябе менавіта з імі, з кіруючымі структурамі. Іх спрэчку перапыняе Ганна, якая бяжыць да Васілёвай хаты з вялікім крыкам. Радыё хутчэй уключайце. Старыя слухаюць праграму беларускага радыё «Канцэрт па заяўках». Дыктар распавядае пра жыхарку з Вежак Ганну, ветэрана працы ды былую партызанку, якую вітае яе сын Віктар, ды просіць уключыць для яе песню «Ой, ляцелі гусі з броду». Ганна, расчуленая, удзячная сыну, плача. Але гастрыт, які вельмі зайздросціць Ганне ў гэты момант, не верыць, што віцёк яе, гэты вечны зэк, успомніў пра маці. Не мог ён няўдачны, як і мае дзеці, якія не падумаюць і не ўспомняць пра бацьку. Васіль жа абараняе Ганну. Канешне, гэта віцёк напісаў. Ну вось, а ты, Ганна, думала, што твой сын зусім нягодны. Але гастрыт, які таксама уважліва слухае перадачу, знаходзіць недакладнасці ў дадзеных пра адрасата, пра Ганну. Імя па бацьку Ганны не Восіпаўна, а Васільеўна. Ганна пацвярджае гэтую папраўку гастрыта. Так, я Васільеўна па бацьку. Гэта Піліп мой быў Восіпавіч. І Васіль, уражаны, бачыць ды прызнае гэтую сваю памылку. Ганна ў роспачы пакідае Васіля ды ідзе да хаты. Васіль праганяе гастрыта ды кідае яму наўздагон. Даў нам Бог жыццё, каб мы ўсё гэта сагрэлі, душамі сваімі сагрэлі. Дык грэй жа, грэй. Хаця чым табе грэць? Халодны ты. Але назаўтра к вечару гастрыт зноў прыходзіць да Васілёвага калодзежа. У свежай кашулі, пры гальштуку нават, пачынае зноў прыставаць да чалавека. Цікавіцца, навошта Васілю патрэбны конь, якога ён выпрошвае ў старшыні. Той рэзка адказвае. З канём я сам сябе пракармлю, ды не буду сядзець на шыі ў дзяржавы, як некаторыя. Я не на шыі, я на пенсіі, парыруе гастрыт, ды ідзе ад Васілёвага калодзежа. Васіль зноў размаўляе з сонцам.
Ты, мабыць, недзе амерыканцаў зараз грэеш. І ім трэба. Таксама ж твае дзеці. Тут да калодзежа падыходзіць Ганна. Набірае поўнае вядро вады, ёй цяжка несці. Раз-пораз яна спыняецца, адпачывае. Зноў з'яўляецца гастрыт. Спачувае Ганне, скардзіцца на дрэнны сон, на тое, што кот ягоны Піначэт некуды ўцёк. Кажа, што яму вельмі страшна па начах аднаму, без кота, што нехта нахіляецца быццам да яго, што ножды глядзіць яму проста ў сэрца. Ганна спачувае гастрыту. Гастрыт збіраецца сіламі, ды прапануе Ганне выходзіць за яго замуж. Абяцае прадаць сваю сядзібу, ды перайсці жыць да яе, вызваліць жанчыну ад гэтай цяжкай фізічнай працы, звазіць яе на адпачынак, у санаторый. Пакрысе Ганна схіляецца да яго прапановы, але тут і гутарку чуе, ды перарывае Васіль. Ашалела баба. Мы з табой яшчэ толькі таму і жывём, што кожную раніцу па ваду ў гэты калодзеж ходзім, на сотках сваіх калупаемся. Хоць адзін дзень паспрабуй паляжаць паленам, усе хваробы як саранча наляцяць. Васіль прапануе Ганне, якой адной вельмі цяжка, браць сваю казу ды пераходзіць жыць да яго. Гастрыт уражаны. Ну і гад ты, Васіль, ну і гад, я сасватаў, а ён жэніцца. Каб развязаць спрэчку мужчын, Ганна ідзе да хаты, каб папрасіць дазволу ісці замуж у свайго былога мужа, пакойніка Піліпа. Праз некаторы час яна вяртаецца ды заяўляе. Дазволіў, з табой, Васіль, жыць буду. Такім чынам Васіль ды Ганна сыходзяцца дзеля сумеснага жыцця в адной сям'і. Другая дзея п'есы пачынаецца з апісання хаты Васіля, у якую перайшла жыць Ганна. Традыцыйная беларуская сялянская хата. Ганна гатуе ежу ў печы, раніца. Ганна кліча Васіля, які ўжо на дварэ, снедаць. Сядаюць за стол, снедаюць. Ганна цікавіцца ў Васіля. Чаму ён раней не прапановаў ёй ісці за яго замуж? Васіль адказвае, што саромеўся. Высвятляецца, што Васілю і ў маладосці, яшчэ да яе замуства з Піліпам, Ганна падабалася. Успамінаюць былое. Ганна пакідае Васіля ды ідзе ў сваю былую хату, каб прапаліць у печы, бо хата павінна цёплай стаяць. Васіль не паспявае прыбраць са стала, як у хату ўрываецца ўзбуджаны нервовы гастрыт. Гучна здароўкаецца з Васілём, ды радасна аб'яўляе апошняму сваю навіну. Я машыну па латарэйцы выйграў. Але гэтую навіну Васіль успрымае вельмі спакойна. Гастрыт зноў не верыць у сапраўднасць такога спакою адна вяскоўца, бо лічыць, што не можа быць, каб той зусім не зайздросціў яму. Ставіць на стол пляшку віна, прапануе замачыць яго выйгрыш разам. Васіль дастае шклянкі, ставіць на стол закуску і... Гастрыт пачынае скардзіцца яму на сваё жыццё. Ён лічыць, што яно ў яго атрымалася толькі напалавіну. Успамінае дзяцінства, калі знайшоў самы вялікі баравік, але той аказаўся чарвівым. Успамінае былую жонку, якая толькі рабіла выгляд, што кахала яго. А насамрэч да самай сваёй смерці трымала ў сэрцы сваім першае сваё каханне да Андрэя, Васілёвага брата. Успамінае, як застаўся жывы на вайне, бо віну за смерць немца, якога застрэліў Гастрыт, узяў на сябе нейкі юнак з Полацку. Гастрыт дагаворваецца да таго, што і выйгрышны латарэйны білет яму не патрэбны. Бо навошта ён яму старому, немачнаму? Бо зноў на палову атрымліваецца. Машына нейкая, а не грошы жывыя. Васіль пасля такіх заяў Гастрыта бярэ латарэйны білет, скамячвае яго, запіхвае сабе ў рот, жуе ды каўтае. Гастрыт спачатку проста нямее ад такой нечаканкі, а пасля хапае нож ды кідаецца на Васіля. Васіль хапае яго за рукі ды прамаўляе вельмі праўдзівыя словы пра Гастрыта. Во як ты за сваё шчасце б'ешся! Да смерці, да крыві!
Мабыць, і Андрэй тваіх рук дзела. Ты напісаў тады ў раён на Андрэя. Гастрыт у адказ натуральна гарлапаніць. Я! Васіль расціскае свой кулак, аддае гастрыту скамечаны латарэйны білет, ды хіліцца да падлогі. Ён адчувае, што ў яго грудзях быццам нешта лопнула. Гастрыт спалохана выбягае з хаты. Васіль кліча Ганну. Зноў хата Васіля. За акном вые вясновы вецер. Васіль ляжыць на палку перад печчу. Рукі яго сашчэплены на грудзях. У хату заходзіць Ганна. Яна ціха кліча мужа, але ён не адгукаецца. Ганне здаецца, што яе Васіль ужо мёртвы. Яна пачынае галашэнне, як па пакойніку. Тады Васіль расплюшчвае вочы ды звяртаецца да Ганны. Яна, спалоханая, ушчувае яго. Васіль загадвае жонцы, каб ніякіх галашэнняў на ягоным пахаванні не было, каб без слёз і без слоў. А то яшчэ гастрыт жалобную прамову засабачыць. Ганна адказвае, што гастрыта паклалі ў бальніцу. Хуткая на днях прыязджала, ды забрала. Таксама праблемы з сэрцам. Ганна зноў ушчувае мужа за ягоную адмову класціся ў шпіталь. Інфаркт – хвароба сур'ёзная. Васіль спрачаецца. Мне б сонца хоць трохі, і я адразу падымуся. Ён слухае радыё ды кажа: ну, людзі, ваююць. На што Ганна адказвае: знайшоў з чаго дзівіцца. Заўжды ваююць, не там, дык там. Слухаюць завею. Затым Ганна пытае: Васіль, а чаго гэта мы жылі, а? А што было рабіць? Нашай згоды бацькі не пыталі, нарадзілі і ўсё. Хочаш, не хочаш, а жыць трэба. Жыць і чалавекам застацца. Цяжка, адказвае ёй Васіль. І тут аўтар дае цудоўны маналог Ганны, у якім жанчына, кранута інфармацыяй пра ваенныя падзеі па ўсяму свету ды адказам Васіля, таксама падсумоўвае сваё багатае на падзеі жыццё. Прычым аналізуе яна яго вынік праз лёс, праз долю свайго сына, які шмат гадоў знаходзіцца за кратамі, свайго віцька. Яна задае рытарычнае пытанне людзям: якім можа нарадзіцца дзіця ў маці, што цяжар на ім, якая хаваецца ад забойца ў халоднай балотнай твані, якая ўвесь час калоціцца ад страху, што яе схопяць ды заб'юць, якая нарэшце сама страляе ў людзей ды забівае. Затым пасля паўзы сама адказвае на сваё ж пытанне: ён, мой віцёк, яшчэ там, у мяне пад сэрцам на ўвесь свет абазліўся. Якім жа яму было яшчэ нарадзіцца? Толькі няўдачным. Бабе трэба ласкавай быць, на сонца часцей глядзець. Тады і дзіця цёплым родзіцца і ласкавым. А я? Толькі ваявала ды вайны баялася. Толькі дзетак нараджала ды хавала. Рабіла, а на гэтым свеце няма чаго пакінуць. І на што нарадзілася? Мы з табой нарадзіліся людзей хлебам карміць, адказвае Васіль. І тут у хату сенцаў заходзіць гастрыт. Увесь проста скручаны ад холаду. Загорнуты ў бальнічную коўдру, на нагах галёшы, уцёк з бальніцы. Ён звяртаецца да Васіля ды просіць не праганяць яго, а прытуліць у сваёй хаце, бо ён, гастрыт, смерць Васіля на сябе возьме. Васіль ды Ганна пакідаюць гастрыта ў сваёй хаце. Гастрыт начуе ў цёплай хаце Васіля, але ніяк не можа заснуць, бо баіцца, што Бог ёсць ці сонца, баіцца, што спытае, а што сказаць яму?
Ужо раніца, Гастрыт не спіць, ды ўсё просіць Васіля казаць пра яго ўсё, самае нядобрае, самае паганае, бо калі ён слухае Васіля, душа спакайнее. Казаць пра тое, як няправільна ён, Гастрыт, жыў на гэтай зямлі. І Васіль пералічвае гэтыя хібы Гастрыта. Любіў мала, шкадаваў мала, плакаў мала. Гастрыт то пагаджаецца, то зноў кідаецца ў апраўданні. Я ж чесна працаваў, падтрымліваў, стараўся. Казалі ісці, ішоў, казалі рабіць, рабіў, гаварыць, гаварыў. Ой, Васіль, свет такі паганы. На што Васіль адпавядае наступнае. Свет добры, чысты. Гэта мы яшчэ дрэнныя. Нам саміх сябе перарабіць трэба, а мы, дурні, усё свет перарабіць хочам, пад сябе падагнаць. І тут адбываецца важнае прызнанне Гастрыта пра тое, што гэта ён напісаў данос на яго брата Андрэя. І што гэта ён зрабіў за Алёны, каб прыбраць з дарогі свайго суперніка. У хату заходзіць Ганна ды перадае Васілю навіну. Старшыня выдзеліў яму нарэшце каня, аформяць як ветэрану. Гэтая навіна проста падымае Васіля. Ён з вялікімі цяжкасцямі праз боль і немач збірае ўсе свае сілы, устае з ложку. Ганна накідае яму кажух на плечы, і Васіль ідзе на двор. Гастрыт, які застаецца ў хаце, просіць Ганну, каб яна папрасіла прабачэння ва ўсіх за яго. Затым выпаўзае з-пад коўдры, становіцца на калені ды спрабуе маліцца. Затым зноў лезе на палок. Сцішваецца. Назаўсёды. Ганна пачынае галасіць. Тут заходзіць Васіль. Ён бачыць мёртвага Гастрыта. Вельмі смуткуе. Ганна просіць Васіля памаліцца, бо Гастрыт яго пра гэта вельмі прасіў. Васіль і Ганна выходзяць уперад, глядзяць у той бок, дзе кожную раніцу ўзыходзіць сонца. Васіль моліцца. П'есу «Вечар» яе аўтар Алексей Дудараў пачаў пісаць у 1983 годзе, скончыў у 1988 годзе. Агляд твора зроблены ў канцы красавіка, пачатку траўня-мая 2024 года. 7 мая 2024 года. Мікалай Кійка.